У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам Тваім. Благаслаўляйце Пана ўсе Яго анёлы, магутныя моцай, што загады Яго выконваеце, слухаючы голас слоў Ягоных. Святую Імшу ахвяруем ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаны праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. Даручаем яго заступніцтву наша жыццё, нашы інтэнцыі, якія ёсць у нашых сэрцах. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой Імшы, перапросім Бога за ўсе нашы грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Спрадвечны Божа, Ты з дзівоснай мудрасцю вызначаеш абавязкі анёлам і людзям. Просім Цябе, няхай нашы жыцці, якія нястомна служаць Табе ў небе, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне другога паслання святога апостала Пятра. Умілаваныя, вы чакаеце і прыспешваеце прыйсце Божага дня, калі палаючыя нябёсы будуць знішчаны і распаленая стыхія растопіцца. Але мы, паводле абяцання Ягонага, чакаем новага неба і новай зямлі, на якіх жыве справядлівасць. Таму, умілаваныя, чакаючы гэтага, пастарайцеся, каб Ён знайшоў вас бездакорнымі і беззаганнымі у спакоі. А доўгацярплівасць Пана лічыце збаўленнем. Гэта наперад сцеражыцеся, каб зведзеныя памылкамі беззаконных вы не страцілі ўласны грунт пад нагамі, але ўзрастайце ў ласцы і пазнанні нашага Пана і Збаўцы Езуса Хрыста. Яму слава і цяпер, і ў дзень, і ў вечнасці. Амэн. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пане, Ты наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Пане, Ты наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Перш чым нарадзіліся горы, перш чым Ты стварыў зямлю і сусвет, спрадвеку і навекі Ты ёсць Богам. Пане, Ты наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Ты вяртаеш чалавека, бо тысячы гадоў перад вачыма Тваімі, як дзень учарайшы, які мінуў, або як адна начная варта. Пане, Ты наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Дзён веку нашага 70 гадоў, 80, калі мы моцныя. Большая іх частка – гэта праца і смутак, бо яны мінаюць хутка, і мы адлятаем. Пане, Ты наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Алелуя, алелуя, алелуя. Ведаючы, надзея паклікання нашага. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час паслалі да Езуса некаторых фарысеяў і прыхільнікаў Ірада, каб злавіць Яго на злое. Падышоўшы, яны спыталіся ў Езуса: «Настаўнік, мы ведаем, што ты праўдзівы і не зважаеш на нікога, бо не глядзіш на аблічча людзей, але праўдзіва навучаеш шляху Божаму. Ці належыць плаціць нам, ці не плаціць?» А ён, ведаючы іх крывадушнасць, кажа ім: «Чаму мяне выпрабоўваеце? Прынясіце мне дынара, каб паглядзець». Прынеслі яму дынара. І кажа ім: «Чыя гэта выява і напіс?» Кажуць яму: «Цэзара». Тады Езус сказаў ім: «Аддайце Цэзаравага Цэзару, а Божае Богу». І дзівіліся з яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Паслалі да Езуса некаторых фарысеяў і прыхільнікаў Ірада, каб злавіць яго на слове. Мы неаднакротна таксама похожыя на такіх высланнікаў у размове з другім чалавекам, калі кагосьці злавіць на якімсьці слове і так далей, і так далей. Глядзіце на Езуса Хрыста, які прымае і размаўляе, помимо гэтага, што ведае, што яго скоро зараз хочуць падлавіць на чымсьці. Ён не гаворыць, што не, я з вами размаўляць не буду, але не пробуе весці размову. Чаму? Бо Езус Хрыстос яшчэ мае надзею ў кожным чалавеку, што хтосьці можа памяняе, ну, можа памяняе. Помимо гэтага, што яму быў дадзены якісьці прыказ, або кагосьці паслалі, думаю, ну, можа, гэты чалавек раздумаецца і не будзе такі, якім хочуць, каб ён быў. А які мы ў нашым жыцці? Чым мы ў нашым жыцці такія, як мы ёсць, альбо, можа, мы ў жыцці нашым такія, хто хоча, каб мы такія былі? Цікавая рэч і мудрасць Езуса Хрыста пра нас сапраўды гаворыць: «Аддайце чалавеку тое, што чалавечае». Што ў нас чалавечае? Ну, што чалавек мае чалавечае? Вельмі цікавае пытанне. Ну, цела яно сапраўды чалавечае, хоць створана Панам Богам, бо цела, каб мець дабро, каб быць паеўшы, каб мець цяпло. А што ў нас Божае? Ну, Дух Божы, Дух Божы. Дух імкнецца сапраўды да чагосьці многа, чым цела. У сённяшнім псальме мы праспявалі, даже прачыталі, прабачце, калі ласка, што мераю людскога жыцця гэта гадоў 70, 80, калі ён моцны, калі ён моцны. Это гаворыцца пра цела. Але таксама ёсць думка пра душу, якая мае вечнасць, мае вечнасць. І наше жыццё 80 альбо 70 гадоў на зямлі, ну, нічога, яно так пстрыкнула, а там дзесьці яго было чутно. І таксама мы пралятаем на гэтай зямлі, нам выдаецца, што для нас гэта вечнасць, а па-нармальнаму гэта наше жыццё. «Аддайце Цэзару Цэзарава, а Богу Божае». І дзівіліся з яго ўсе. Мы вельмі часта хочам таксама і дзівімся з Езуса Хрыста, і гаворым, што, ну, это Езус Хрыстос, ён быў посланы Богам, яму была такая дана ласка ў дадзеных, але мы ні адной з іх не выкарыстоўваем вельмі часта. Да Бога занясем нашыя супольныя просьбы праз заступніцтва святога Архангела Міхала. Молімся святога Айца, каб яго клопат аб еднасці Касцёла быў плённы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны верна абаранялі даручанае ім вучэнне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, чые добрыя ўчынкі засталіся недаацэненымі, каб не расчароўваліся і далей крочылі гэтым шляхам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых хрысціянаў, якія даюць дрэнны прыклад іншым, каб ім хапіла сілы выправіць учыненае зло. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы разумелі сэнс Хрыстовых благаслаўленняў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якіх спраўляецца святая Імша, праз заступніцтва святога Міхала Арханёла, каб ва ўсім збылася святая воля Божая. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, тут сабраных, за ўратаванне свету ад небяспечнай хваробы, за ўсіх хворых, захварэўшых, таксама лекараў, за працоўнікаў службы аховы здароўя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб мы праведным жыццём на зямлі дасягнулі вечнага прабывання з Табою і ўсімі святымі ў небе. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно стала для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, мы складаем Табе ахвяру праслаўлення і пакорна Цябе просім, няхай святыя анёлы занясуць яе прад аблічча велічы Тваёй. Прывядзі нас да вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаветна, каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку і каб мы абвяшчалі Тваю хвалу, якая сяе ў анёлах і арханёлах. Калі мы аддаем пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праслаўляем Тваю дасканаласць і магутнасць. Найвышэйшае хараство і годнасць нябесных духаў сведчыць нам, што Ты бясконцы і годны любові больш за ўсё стварэнне. Мы з радасцю далучаем свае галасы да хораў анёлаў, якія праз Пана нашага Езуса Хрыста праслаўляюць Тваю веліч разам з імі ў Святы, святы, Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаю смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть і змертвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, анёламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего щедрого дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага, Езуса. Владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Пане, усім сэрцам я буду славіць Цябе, перад абліччам анёлаў буду спяваць Табе, мой Божа. Молімся. Міласэрны Божа, пакорна Цябе просім, каб мы, умацаваныя нябесным хлебам, пад надзейнай апекай Тваіх святых анёлаў, ішлі наперад шляхам збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і ласак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія нас будуць па свеце. Амэн. Будзь заўсёды Панаві, Семенами прославленный, Найсвятейший Санами, наш небесный Христе, будь заўсёды пахвалёны, семенами прославленный, Найсвятейший Санами, наш небесный Христе, будзь заўсёды пахвалёны, семенами прославленный, Найсвятейший Сакрамент, наш небесный Христе. Пане і Божа наш, Ты адзіны Адкупіцель чалавецтва. Сёння мы далучаемся да хораў анёльскіх і дзякуем Табе за жыццё благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча і тую справу, якую ён аддаў пад апеку святога Арханёла Міхала. Сёння з яго дапамогай мы прагнем адкрыцца, каб прыняць ад Цябе свабоду, якую можам атрымаць праз Тваю муку, смерць і ўваскрасенне. Хоць мы бесперапынна павінны весці бяскромную барацьбу з сіламі цемры, Ты сам у Эўхарыстыі прыносіш нам аздараўленне і вызваленне ад моцы злога. Просім Цябе, учыні, каб мы былі здольны адрачыся ад злога духа і ўсяго таго, што трымае ў няволі нас, нашых блізкіх і наш народ. Пане Езу, Ты сказаў: «Прыйдзіце да Мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і Я супакою вас». Не здаровым патрэбны лекар, а хворым. Просім у Цябе Тваёй міласэрнасці. Просім аб аздараўленні нашых душаў і целаў. Для Цябе, Езу, няма немагчымага. Ты сказаў: «Калі Сын вызваліць вас, будзеце сапраўды свабоднымі». Ты прынёс новую свабоду Духу Святым. Ты ведаеш, што нам баліць, што нас мучае, знявольвае, непакоіць і засмучае. Ты ведаеш нашыя залежнасці і грэшныя звычкі. Пане, Ты ўсё ведаеш. Ты ўзяў на сябе нашыя хваробы і слабасці. Ты валадар міласэрнасці. Узглянь на нас і на тых, каго мы прыносім Табе ў сэрца. Мы верым у магутнае заступніцтва святога Арханёла Міхала, які асаблівым чынам цяпер знаходзіцца побач з намі у знаку гэтай фігуры. Князю Нябесны, маліся за нас у гэтую хвіліну Божай ласкі. Пане Езу Збавіцель, пашлі свайго Духа Святога у мінулае і ў будучыню, да нашых пачуццяў, страхаў, у глыбіні нашых сэрцаў, вызвалі, аздараві, суцеш і ўмацуй нас. Пане, той, каго Ты любіш, хварэе, тая, якую Ты любіш, хварэе. Прыйдзі, Пане, верым Табе, давяраем Табе. Просім Цябе, выслухай, Пане, просьбы нашых сэрцаў. Аб вызваленні ад духу бязбожнасці, немачы, сумнення і безнадзейнасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, зняволеных духам страху, роспачы, дэпрэсіі і думак пра самазабойства. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна за тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад наркотыкаў, алкаголю, лекаў ці тытуню. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад азартных гульняў, парнаграфіі і ўсялякіх праяваў нячыстасці цела і сэрца. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад тэлебачання, інтэрнэту і камп'ютарных гульняў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам працагалізму і празмернай актыўнасці, за кошт духоўнага і сямейнага жыцця. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто залежыць ад веры ў забабоны, прымхі, астралогію, магію і святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам акультызму, сектанцтва, спірытызму і падманнага містыцызму. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных нянавісцю, помслівасцю, злапамяцтвам, звадамі і бязлітаснасцю. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто паддаецца духу хлусні, ашуканства, крывадушнасці і несправядлівасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто падпарадкаваны духу пыхі, зайздрасці, фанабэрыстасці, эгаізму і ганарлівасці сэрца. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. За зняволеных прагавітасцю грошай і матэрыяльных дабротаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні людзей, якія падпарадкаваны духу злосці, ляноты, гневу, неўмеркаванасці ў ежы і піцці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных грахамі маўлення, абгаворамі, махлярствам, плёткамі, падманнымі падазрэннямі і асуджэннямі, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для нашых блізкіх, мужоў, жонак, дзяцей, братоў, сясцёр і ўсіх родных, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для святароў і ўсіх кансэкраваных асоб і сваё жыццё служэнню Богу, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашу парафію, малітоўныя групы і супольнасці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні ад дзеяння злога духа для тых, хто з'яўляецца ворагам Хрыста, Касцёла, Божага закона і пашырае паганства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашых непрыяцеляў, за тых, хто нас пакрыўдзіў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх нас тут прысутных, аб аздараўленні нашых душаў і целаў ад духоўных, псіхічных і фізічных хваробаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. У інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад небяспечнай хваробы, за ўсіх лекараў, хворых, а таксама памерлых, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Кір'е элейсон, Хрысце элейсон, Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся. Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, ва лоне Дзевы Маці, Духам Святым створанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, са Словам Божым істотна з'яднанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, бязмежнай велічы, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, святыня Бога, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Царя Найвышэйшага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Крові Божай Коралева, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Владыча Огнішча. Міласці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, справядлівасці, любові скарбніца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дабрыні, любові поўнае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усіх цнотаў вымярастая, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усялякай хвалы найдастойнейшае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Валадары з'яднання ўсіх сэрцаў, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім уся паўната Боства, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, упадабання Айца Нябеснага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, рада вечных вышыняў, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівае міласэрнасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, шчодрае на ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае з'явамі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае аж да смерці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзіка і правільнае, з намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрасенне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. О Езу, наймілейшы Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і Табе належыць кожны. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз няскуту адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнай свабодай. Дай усім народам супакой і згоду, учыні, каб на ўсёй зямлі, ад краю да краю, адзін узносіўся голас. Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана на векі. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, Выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта усхваляйма шчыра ўсе. Браці спакойнае права, шаноўны Пане, што на розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечна ужойці, праславенне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін свае мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Слаўлю Пана, Кожны Айце, Отче наш мы, у сакраменце. Слаўлю Пана, кожны Айце, Отче наш мы, у сакраменце. Слаўлю Пана, кожны Айце, Отче наш мы, у сакраменце. Отче наш мы, у сакраменце. Заступнік святы наш Міхаіл, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй Харысту. Заступнік святы наш Міхаэль, малітвы Яго ўзнясі, ратуй, калі ўздымуцца моцаю Божай зло разграмі. Заступнік святы наш Міхаэль, малітвы Якога ўзнясі, ратуй, калі ўздымуцца хмары, моцаю.